Гомельскому областному радио 80 год. Гаворыць Гомель. У эфірі праграма Гомельскому областному радио 80. Вас вітаю я аўтар і вядучы Михаил Болсун. Чым бліжэй юбілей нашага радыё, тым большую цікавасць выклікаюць вашы пісьмы, шаноўныя слухачы. І ў гэтым няма нічога дзіўнага, бо яны своеасаблівы масток паміж аўтарамі перадачы і вамі. Яны грамадская ацэнка таго, што гучыць у эфіры. Некаторыя лісты слухачоў з нагоды юбілею радыё мы ўжо выкарысталі. Аднак заслугоўваюць увагі і тыя, што яшчэ знаходзяцца на маім пісьмовым стале. Сёння мы разам і пазнаёмімся са зместам іх. Так, гамельчанка Евгения Георгиевна Денисенко піша: некалькі месяцаў таму на абласным радыё з'явілася перадача, прысвечаная яго 80-годдзю. Мы пастаянна слухаем усёй сям'ёй. Многіх журналістаў ведалі па іх голасу. Зараз некаторых, на жаль, няма сярод нас. І вось гэтая перадача напомніла нам аб іх, з якімі яны сустракаліся цяжкасцямі на працы ў свой час. Адчуваецца, што некаторыя перадачы падрыхтаваны па матэрыялах архіваў, а гэта сведчыць аб тым, што аўтары стараюцца не забыць людзей, якія шмат гадоў, сіл і здароўя аддалі стварэнню і развіццю абласнога радыё. Дзякуй. Не памылюся, калі выкажу меркаванне многіх, што такія перадачы патрэбны, бо 80 гадоў – гэта вялікі перыяд у жыцці калектыву радыё. А вось гэты ліст мы атрымалі ад 70-гадовага гамельчаніна Васіля Ягоровича Козлова. Ён піша: «Жыву адзін. Бывае, што апрача радыйнага ці тэлевізійнага голаса іншага і не пачуеш. Па гэтаму радыёкропка ўключана з раніцы да позняга вечара. Люблю слухаць перадачы абласнога радыё. Асабліва спадабаецца перадача, прысвечаная юбілею. З яе даведваешся, як людзі працавалі раней, як іх склаўся далейшы лёс. За гэта хвала аўтарам. Было б добра, каб стварылі дакументальны кінафільм, бо гэта наша гісторыя, а забываць яе нельга». Паважаны Васіль Ягорович, дзякуй за ліст. Што ж датычыць кінафільма, прысвечанага юбілею радыё, то ён у планах калектыву. Удзячнае пісьмо даслала на імя дырэктара тэлерадыёкампаніі «Гомель» дачка былога старшыні радыёкамітэта, а пазней рэдактара Вячаслава Івановича Тюкшы Людміла Герценюк. Зараз па радыё ідзе патрэбная цікавая праграма, прысвечаная 80-годдзю абласнога радыё, піша аўтарка. Гучыць знаёмы многім радыёслухачам голас Михаила Болсуна. Ён працаваў разам з маім бацькам у адным аддзеле. Перадача, прысвечаная юбілею радыё, была і пра тату. Усё гучала жыва, праўдзіва, цёпла. Бацька аддаў радыё ўсё жыццё. Быў ён і кіраўніком радыёкамітэта ў Мазыры і Гомелі, і рэдактарам розных аддзелаў, і заўсёды заставаўся майстрам сваёй справы. Яго голас гучаў у многіх гарадах былога Саюза. Мы з мужам шмат гастралявалі і часта чулі яго перадачы ў Самары, Тольятти, Бранску і іншых гарадах. Я вельмі ганарылася, калі чула, перадачу вёў Вячаслав Тюкша. Дзякуй за цёплыя ўспаміны пра бацьку і многіх іншых ветэранаў радыё. Дарэчы, яны таксама дасылаюць свае водгукі. Вось радкі з ліста былога дыктара Натальі Васильевны Серафімоўскай-Шчарбаковай. Вялікая вам удзячнасць за перадачы, прысвечаныя юбілею. Гэта памяць каштуе дорага. Сённяшняе пакаленне павінна ведаць гісторыю. Я шчаслівая, што прагучала слова і пра мяне. Гэты перыяд работы на радыё быў самы шчаслівы і светлы. Цяпер мы з дачкой не выключаем радыё. Хочацца быць у курсе спраў вобласці, краіны, свету. Дзякуй, вы вяртаеце людзям прайшоўшую маладосць. Такія гады не забываецца. І цудоўна, што яшчэ хтосьці можа раздзяліць радасць таго часу.
Вось і прабег час нашай сённяшняй перадачы. Мы ўдзячны ўсім, хто даслаў свае водгукі. Чакаем новых. Пішыце на адрас 246 050 Гомель, Пушкіна 8 або тэлефануйце 777 200 ці 77 61 16. На гэтым я, Михаил Болсон, развітаюся з вами. Міру і добра, шановныя. До новых сустрэч у эфіры. Гомельскому областному радио 80 лет.